Уявіце сабе такую карціну. 1906 год. Расійская імперія. Беларусь яшчэ нават не існуе як дзяржава. А беларусы танчаць пад чужую дудку. Офицеры, офицеры, наше сердце под прицелом за Россию и свободу до конца. Тады гэта было даравальна. Беларускай школы няма, беларускай адукацыі няма. Беларускія дзеці вучацца ў расійскіх школах, бо іншай магчымасці проста не існуе. Я поставлю 2 по-русскому, 2 по литературе, при третьей четверти, в четвертой 2 по-русскому, 2 по литературе и недопуск к экзамену. Это тебе понятно? Потом улыбайся. Але ёсць дата, якую можна лічыць нараджэннем беларускага настаўніцтва. 9 ліпеня 1906 года. Менавіта ад яе пачаўся варушняк. У гэты дзень на беразе Нёмана непадалёк ад Стоўбцаў адбыўся нелегальны сход вясковых настаўнікаў Меншчыны. Арганізаваў яго малады настаўнік Канстанцін Міцкевіч. Гэта яшчэ не была ніякая беларуская нацыянальная арганізацыя, а колас яшчэ не быў коласам. Усіх там было 17 настаўнікаў. Гэта былі самыя звычайныя вясковыя педагогі. Многія з іх пішуць і думаюць па-расейску, бо іншай мовы адукацыі проста не было. О, детство, уголок мой милый, с тобой расстаться я не в силах. К тебе я в думах улетаю, и там душою отдыхаю. Пазналі? Гэта мой родны кут па-расейску. Страшнавата, правда? І вось гэтыя людзі, самі яшчэ не беларускія ў сучасным сэнсе, збіраюцца на нелегальны сход. Як гэта здарылася? Разбяромся па парадку. Урочышча прыстанька каля вёскі Мікалаеўшчына. Там тыя 17 настаўнікаў і сабраліся. Прэзідыум размясціўся на дубовай калодзе, а сакратар на пні, дэлегаты проста на траве. Настаўнікі пастанавілі аб'яднацца і далучыцца да Усерасейскага настаўніцкага саюза. Гэта была тады арганізацыя, назовем гэта, хорошых рускіх, якіх пераследаваў царызм. Долой самодержавие, долой самодержавие, долой! Ай! Вот какие настроения витают не только в обществе, но и в природе. І вось на гэтай прыродзе, на Нёмане, настаўнікі чыталі свае вершы, купаліся ў рэчцы і рыхтавалі пратакол з'езду. І па аповедах мясцовых троху выпівалі. У канцы дня яны вярнуліся ў вёску. Разам павячэралі ў школе, склалі і падпісалі пратакол з'езду. Аднак неўзабаве школу акружылі 40 стражнікаў пад камандай прыстава. У 1982 годзе беларускі мастак Кім Шастоўскі стварыў карціну на настаўніцкім нелегальным з'ездзе. За сталом сядзіць колас. За ім дырэктар школы Алесь Сенкевіч. Пра яго я яшчэ раскажу. Паводле адной з легендаў, настаўнікаў хацелі арыштаваць адразу. Але за іх заступіліся сяляне. Хтосьці залез нават на званніцу, і царкоўны звон абудзіў усю вёску. Каля школы нібыта сабраўся людскі натоўп, вяскоўцы гатовы былі ўзяцца за калы, і царскія служкі не рашыліся забраць з сабой падазраваны. Удзельнікаў перапісалі, адабралі дакументы, а пасля звольнілі з работы і аддалі пад суд. Прошу всех встать. Суд оглашает резолютивную часть решения. Коласа судзілі аж на 2 гады фармальна за улётку, якую тады знайшлі. У ёй быў заклік сабрацца зноў яшчэ шырэйшым складам. Паліцыя вырашыла, што аўтар Колас. Насамрэч, улётку напісаў зусім іншы настаўнік па прозвішчы Жук. Але Коласу гэта не дапамагло. Иногда не до законов. Экспертызу почерку рабілі двойчы. Першы раз пацвердзілі – гэта Колас. Другі раз прызналі – не яго рука. Пракурор патрабаваў пасадзіць Коласа менавіта таму, што эксперты не сышліся ў меркаваннях. Логіка, як кажуць, ці саву аб пень, ці пнём аб саву. Колас ведаў, хто сапраўдны аўтар улёткі, але не выдаў таварыша. Ні следству, ні суду. За гэта атрымаў 3 гады турмы. Праз шмат гадоў ужо стары чалавек ён скажа пра гэта проста. Лепш 3 гады адседзець у турме, чым хвіліну быць подлым чалавекам на волі. Меня выгнали со школы, где был я наставником, осудили на безработье, а потом посадили в острог. Так было колись у царские часы. А на гэтые часы
припадае 35 гадоў майго жыцця. Пакуль вялося следства, двое з настаўнікаў, Алесь Сянкевіч і Нічыпар Янкоўскі, эмігравалі ў ЗША. Ну, побежали. А сегодня тот же вал суда. Возьмите нас. Пожалуйста, есть швед, Андрей Иванович, генпрокурор, есть комиссия. Идите туда. Астатніх, чые подпісы стаялі пад пратаколам, звольнілі з пасады і забаранілі працаваць у школе. Сярод удзельнікаў сходу быў і Адам Мілюк з Ашмяншчыны. У дзень арышту яго на сходзе не было. Але раніцай ён сам прыйшоў у паліцыю і папрасіў дазволу падпісацца пад пратаколам, які ўжо канфіскавалі. Мы оперативно прибыли, задержали мужчину, доставили в РОВД для дальнейшего разбирательства. Гэты эпізод шмат кажа пра тое, хто апынуўся сярод эліты беларускіх настаўнікаў. Колас вучыўся з ім у нясвійскай настаўніцкай семінарыі. І была такая гісторыя, калі расійскі чыноўнік хацеў забраць у беднай удавы карову за нядоімку. Менавіта Мілюк арганізаваў зборы і за паўгадзіны сабраў патрэбную суму. Цяпер нават праз соцсеткі такое рэдка бывае. Суд над Коласам цягнуўся 2 гады, і ў гэты час настаўнікі, склаўшы рукі, не сядзелі. Пазней адбылася яшчэ адна сходка на Камароўцы ў Менску. І яна змяніла ўсё. На тую сходку прыйшоў галоўны рэдактар нашай Нівы Александр Уласаў. Раней, ядучы цягніком, ён спаткаў плытагонаў з Мікалаеўшчыны і пачаў чытаць ім беларускія вершы. Нядоўгае расстанне з вами чарней ад вашых чорных кос. Плытагоны адказалі: а ў нас настаўнік ёсць, ён таксама смешна чытае па-нашаму. Уласаў пачуў, што той настаўнік будзе на сходзе настаўнікаў і пайшоў туды і спытаўся: хто тут з вас з Мікалаеўшчыны беларускія вершы фабрыкуе? Выходзіць лабатенькі з чорнай маладзенькай бародкай, узгадваў пасля Уласаў. У той вечар ён забраў Коласа на вячэру да сяброў. Там будучы класік чытае свае расейскамоўныя вершы. Но лишь божественный глагол до слуха чуткого коснется, душа поэта встрепенется, как пробудившийся орел. Уласаў даў Коласу куток у рэдакцыі нашай Нівы і невялікую капейчыну на жыццё. Так з'явіўся не проста настаўнік, а беларускі паэт Якуб Колас. І гэта не адзінкавы выпадак. Купалу да беларушчыны прывялі іншыя людзі. Цётку таксама, цішку Гартнага таксама. Ніхто з іх не нарадзіўся беларускім паэтам. Кожнага нехта падштурхнуў, паказаў, пазнаёміў. Дык што ў выніку адбылося з самімі настаўнікамі? Тут гісторыя мае цікавы паварот. Як я казаў раней, на сходзе 6-го года настаўнікі яшчэ гаварылі не пра беларускую школу, а пра тое, каб далучыцца да агульнарасейскага настаўніцкага саюзу. Тэма беларускай мовы яшчэ не была галоўнай, але прайшоў усяго год. І 25 траўня 1907 года у Вільні гэтыя ж людзі ужо пры падтрымцы беларускай сацыялістычнай грамады заснавалі саюз беларускіх вучыцялёў з канкрэтнай праграмай вучыць дзяцей народнай мове, зрабіць школу незалежнай ад чыноўнікаў, дапамагчы народу самому усвядоміць сябе. Усяго год спатрэбіўся, каб група незадаволеных настаўнікаў-практыкаў ператварылася ў арганізаваны нацыянальны рух. Гэта адбылося не праз нейкае раптоўнае прасвятленне, а праз канкрэтныя ўчынкі канкрэтных людзей. Уласаў, які знайшоў Коласа сярод плытагонаў, Колас, які не выдаў таварыша і адседзеў 3 гады. Калі ён выйшаў на волю, то яго запрасілі настаўнікам у тайную беларускую школу у цяперашнім Талачынскім раёне. Колас быў першым беларускім вучыцелем першай беларускай школы, пісаў пра яго Уласаў. Такім жа настаўнікам быў, напрыклад, Янка Маур, які таксама прысутнічаў на той першай сустрэчы на Нёмане. А пасля ён стаў класікам беларускай літаратуры і даў нам палескіх Робінзонаў. Згаданы Сянкевіч, які эміграваў з ЗША, скончыў там Балтыморскі універсітэт, вярнуўся і стаў міністрам у савецкай Беларусі. Вось настаўнікі, якія за год прайшлі шлях ад агульнага пратэсту да ўласнай беларускай арганізацыі. Беларушчына нарадзілася не сама сабой, яе стваралі людзі рука ў руку, адзін за адным.